Як кволы воўк, крохкая рохля, вялы вол, абыякавы бык, нежывы вужык, млявая моль, узмылены мул, няздатны дзяцел, хворы тхор, маркотны крот, жалобная жаба, жалосны лось, зацюканы апосум, журлівы журавель, благі гібон, знуроны баран, нездаровы дрозд, тужлівая туша, шчуплы шчупак, апушчаны шчанюк, адчужаны жужаль, скамянелы алень, асалавелы салавей. Другая частка, ну, такая сямейная. Немачны мача, лянівы нявіннік, пераможаны жаніх, никудышны шафер, няўцешны цесць, безуцешная цешча, сумны кум, нядужы муж, знатужаная жана, цёмная цётка, знябыты брат, карузлы кузен, нямоглы Моня, недалужны Даніла, меланхалічны Халімон, халерны Валера, паніклы Мікола, падаўленая Лена, асіплы Восіп, маўклівы Клім, маркотны Марк, прыціхлы Ціхан, збянтэжаны Саўка, шызы Франак. Трэцяя такая частка прафесійная, пэўна. Хмуры хам, панылы пан, змрочны мніх, хліпкі халоп, спрацаваны цар, надарваны дарадца, спустошаны пастар, замучаны начальнік, няздольны нявольнік, нягеглы гегемон, хлюпаваты люмпен, знявераны ветэран, нягодная донна, малакроўны барон, нішчымныя чынушы, чэзлы злыдзень, хірлявы ліхвяр, аслаблы лабіста, разбіты кляцьбіт, вільготны льготнік, жаласлівы ліслівец, затузаны бамбіза, засмучаны мучанік, змарнелы анёл. Ну это хіба было больш пра розныя сацыяльныя страты, а вось далей сапраўды прафесійныя. Збялелая лялька, блядая бляндынка, нудлівы нудыста, дохлы хадок, лядашчы дачнік, знясілены нясун, змораны марак, невясёлы вясляр, анемічны мічман, абязвожаны возчык, абмяклы клавішнік, прыніжаны кніжнік, бязрукі разьбяр, збалелы балярун, замаркочаны.